Вітаю, шановныя сябры! Вітаю, мае дарагія! Сёння мы з вами працягнем праходжанне Life is Strange. І я, напэўна, не буду доўга распінацца тут, адразу перайдзем да гульні. Эпізоды... Так, працягнуць. Мы скончылі з вами на тым, што прыехалі да Хлоі дадому. Гэта яе пакой. Як яна заўважыла, ён дастаткова моцна змяніўся ад той пары, калі яны сябравалі ў дзяцінстве з Макс. My room looks a bit different than the last time you saw it. It's cool. At least we can chill out. This isn't exactly my chill-out zone. My step-fuhrer makes sure of that. Come in and close the door. Put on some music while I medicate. Man, I remember this furniture. We spent all day painting it blue. Chloe loved that blue. We had such a blast drawing these together. Chloe and Max. Яна забоіцца з Chloe і Max. Warner Sisters. Крутяк. Гэта круто. Касмічны смоўж. Чорная дзіра. І супер котик. Супер кітя. Ну і, конечно ж, Power Girls. А вось гэта супер кітя. Боже мой, гэта такая мілата. Так. Хлоя і Макс яна забоіцца. Так, выйсці. Паштоўка, паглядзець. This postcard is from Rachel Amber. І яна таксама з Рэйчел сябравала, боже мой, паштоўка ад Рэйчел Эмбер. Усе такое адчуванне, што нібыта ўсе ў гэтым горадзе ведаюць Рэйчел Эмбер, і або яе любяць, або ненавідзяць. Гук падвоены. О. Паштоўка, паглядзець. This postcard is from Rachel Amber. This looks like a laundry bag. Выглядае як мешок для бялізны. Паглядзець і агледзець. Цікава. А ў чым розніца? Окей, давайце агледзець. And it reeks like dirty laundry. Gross. І смярдзіць бялізнай. Окей, паглядзець. Old cardboard boxes. Старыя кардонкі. Dude, you broke my glass snow dough. Thanks. Разбила снежный шар. Damn. Chloe was kicked out of Blackwell 2 years ago. She used to be a great student. When she cared. Яна была выдатніцай, а цяпер яе выкінулі з коледжа. Так. Зараз мы паспрабуем гэта адматаць назад. Шафа. Лист. Damn, Chloe does need a lot of money to get out of Arcadia. Хлоі патрэбна купа грошай, яна, типу, вінная за штосьці. Рахункі. I wonder what Chloe keeps in here.
написано великими літерами фотки. І вона така, цікаво, що Хлоя тут заховує? Справді, що ж вона тут заховує? Ну давайте поглядимо на фотки. Look at that. Chloe Я and her плюс dad were тата. so close. Поглядzi на гэта. Хлоя з татам былі такія блізкія. Усе хлусяць, без выключэнняў. Думай, як мужчына. Адзін дзень з твайго жыцця будзе мільгацець перад тваімі вачамі. Што? Аднойчы тваё жыццё праміргне перад тваімі вачамі. Hey, that TV used to be in the living room. Раней гэты тэлевізор быў у гасцёўні. Too bad I can't stream any music from Chloe's laptop. But I love how funky and outdated it is. She even covered it in punk stickers because Chloe doesn't give a shit. Так, нам падабаецца, якая Хлоя панкаўская ўся. She looks super happy. Яна выглядае шчаслівай She looks super sad. і выглядае сумнай She looks super stoned. і абкуранай. Is this a desk or a storage space? I think this junk swallowed her discs. Так, дыскаў мы не знайшлі. Абвестка So пра it was Chloe прапажу who printed all those flyers. Рэйчел Эмбер. І іх расклеіла Хлоя. Ага. Сметніца. Chloe's trash overfloweth. Перапоўненая. Насамрэч нам на дне ляжыць пару гэтых самых. Who'd have thought Chloe wouldn't pay her parking tickets? She does love trouble. Хто б мог падумаць, што яна не плаціць за паркоўку. Ну, як бы ўсё на гэта паказвае. Паліцыя Арэгона, пісьмовае папярэджанне, штрафная квітанцыя, парушэнне правіл паркоўкі. Okay, Chloe, a metal box under the bed equals secret. Ну так, металічная коробка пад ложкам азначае сакрэт. О, мы знайшлі дыск. Фотка. Гэта тая фотка з постера. І на гэтай фотцы яны былі Hey, разам. give me that. Sorry, I wasn't trying to be nosy. Obviously, she was a good friend. It's putting it mildly. That's Rachel Amber. Her missing person posters are all over Blackwell. Yeah, I put them up. She was my angel. After my dad died and you moved, I felt abandoned. Rachel saved my life. Man, I had no idea. Well, you never made much effort to find out. I was 14. We were best friends. Я ніколи про I цябе не never забувала. forgot, even if I was an asshole and didn't keep in touch. But you had Rachel. Rachel had my back. We were gonna kick the world's ass. You would laugh at how different we were. She wanted to be a star. She looks like a model. That was her plan. Our plan. Get the hell out of Bigfootville and into Los Angeles. So what happened? Did your folks, your mom, try to stop you? My mom was too busy hooked up with Sergeant Shithead. I feel the love. Now, when did Rachel actually disappear? 6 months ago. She just left Arcadia. Without a word. Without me. What about her parents? Are they looking for her? They're in denial. Max, I know she's missing. I assume you know more than that. Before Rachel left, she said she met somebody who changed her life. Then poof. And you haven't heard anything from her since? Like everybody in my life. My dad, you, and Rachel.
gone. Can you put on some music now? Можа быць, пераматаць гэты дыялог? Неяк усе дыялогі з Хлояй у нас атрымліваюцца нейкія не вельмі. Hey, give me that! Sorry, I wasn't trying to be nosy. Obviously, she was a good friend. It's putting it mildly. That's Rachel Amber. Her missing person posters are all over Blackwell. Yeah, I put them up. She was my angel. After my dad died and you moved, I felt abandoned. У мяне такое адчуванне, што я па дыялогіі ішла слушна на пачатку, а потым я выбрала нешта не тое. Можа быць, не пра бацькоў трэба было запытваць. Так, пра Рэйчел заняла маё месца, гэта не тое. Трэба вось казаць, што я пра цябе не забывала. Бо там было шмат у дзённіку пра Хлою, яна сапраўды не забывала пра яе. She wanted to be a star. She looks like a model. That was her plan. Our plan. Get the hell out of Bigfootville and into Los Angeles. So what happened? Did your folks, your mom, try to stop you? My mom was too busy hooked up with Sergeant Shithead. I feel the love. Now, when did Rachel actually disappear? 6 months ago. She just left Arcadia. Without a word. Without me. How do you know she disappeared? Maybe she wanted to start a totally new life. Unlike you, she would have told me, okay? Something happened to her. I believe you. I'm just trying to get all deductive. Before Rachel left, she said she met somebody who changed her life. Then poof. And you haven't heard anything from her since? Like everybody in my life. My dad, you, and Rachel, gone. Can you put on some music now? Не ведаю. Дзеля справядлівасці Макс рэальна кіданула Хлою ў цяжкі момант. Так, але мне здаецца, што для Хлоі гэты дыялог сканчаецца не вельмі файна. Яна сядзіць і вінаваціць сябе ў тым, што астатнія паводзяць сябе як гаўнікі. Ну, гэта ж несправядліва. Nothing but junk in this suitcase. Але я лічу, што Макс атрымала халодны душак па заслугах сапраўды, таму што за месяц, пакуль яна... Ладна, яны былі дзецьмі, яна накасячыла тады, калі з'язджала, але калі яна зараз вярнулася, цэлы месяц з ёй не размаўляць, нічога не сказаць, што я прыехала, ну такое сабе. Chloe was always taller than me. We made her dad keep track of her height. Chloe's dad built this dresser. Chloe totally changed her style. I barely recognized her. We used to dare each other to climb down, but never did. Я не могу спать, написано. Просто отпусти. Ну, капец, конечно, у дзяўчынкі дах і рве. Бедная Хлоя. Так, аудыёсістэма. It won't play without any power. Ён не будзе працаваць без сілкавання.
Падаўжальнік. There's the power strip. Включить. Плакат. Мы не глядзелі на плакат. I'm not into them. Too pretentious. Некі канцэрт. Окей, мы дыск ужо знайшлі. Давайте мы дыск, вось, паставім яго. Anyway, you can find tools to fix your camera in the garage. Chloe, are you okay? Sure, I'm awesome. I just want to blaze and be alone for a moment. Яна кажа, што у яе ўсё цудоўна, калі відавочна, што ні халеры ў яе не цудоўна. I shouldn't bug Typical. Chloe now. Plus, I need those Так. tools. Так, Макс увогуле перастала з Хлоей кантактаваць пасля пераезду. Проста 0 званкоў, 0 лістоў, лепшая сяброўцы. Хлое прыйшлося перажыць страту адразу двух важнейшых людзей у жыцці. Яна засталася з мамай, а мама завяла мужика, які Хлое не падабаецца і ставіцца да яе перадузята. Ну, цяжка, гэта цяжкая сітуацыя, я вельмі добра яе разумею. You can't go home again, said Thomas Wolfe. But here I am. Яму нельга вярнуцца дадому, пісаў Томас Вульф. Гэта спальня ейнае мамы? This must be Chloe's parents' room. Man, I am nosy today. Joyce always Расслабься. loved her mail order catalogs of useless crap. Aww. Joyce has a little shrine to William. Her new husband may not be such a douche. Гэта з татам ейная мама. Яе ёсць маленькае свяцілішча для загінулага мужа. Act, React, or Die, a 21st century survival guide. Whoa, apocalypse self-help. Oh shit, poor thing. I bet I could do something to save it. Можна птушку выратаваць? Давайте паспрабуем. Птушка заляцела ў хату цяпер. Неяк выгнаць яе з хаты не трэба? Ну ладно. Не трэба, так не трэба. Dog tags, sweet. David Matson. Дэвід Мэтсон завуць Хлоінага айчыма. Uh-oh. The prices are late on their bills. Яны ў даўгах усе. Joyce looks happy. Chloe's stepdad might not be a douchebag after all.
Мама Хлоі выглядае шчаслівай. А яна адна, хто выглядае шчаслівай на гэтай фотцы, шчыра кажучы. Мужик яе абсалютна не выглядае шчаслівым. Joy still works at the diner, and Chloe's new dad is a security guard. Uh-oh. 15 kids in the backyard drinking wine. You tell me stories of the sea. And the ones you left behind. And the ones we left behind. I wonder if Chloe is taking those pills. I hope she's okay. Хлоя п'е гэтыя таблеткі, спадзяюся, што ў яе ўсё ў парадку. Гэта супрацьтрывожныя нейкія. Здаецца, я такія ж п'ю. I like Chloe's new hair color. She's the opposite of shy. Of me. Мне падабаецца новы колер валасоў Хлоі. Яна сарамлівасць наадварот, не як я. Флоксетин, ну вельмі падобна. У мяне гэтая самая тварная назва флонксол, але, здаецца, актыўна дзейнічаючае рэчыва вось якраз такое. У мяне таксама дах пацёк. Так, я разумею цалкам, чаму і ў Хлоі дах цячэ у той шафе. У бацькоўскай шафе ёсць здымкі, давайце паглядзім. This is definitely Joyce's makeup. Chloe wouldn't use animal products. Так, птушка ёсць. You've been resurrected, Birdie. Fly, be free. Птушечка, тебе воскресили. Вали отсюль. These books have not been touched since the last decade. I see why. Угу. Дзверы з надпісам «Не сюды» – гэта дзверы ў пакой Хлоі. У прынцыпе, лагічна. Так. Ну и? А, пробел. Боже, я не умею читать. Пошта. Рахунки зноў. Doesn't look like the Price family is rolling in dough these days. Так. Nope. Someone locked it from the other side. Дзякую яшчэ раз за дапамогу, Макс, піша Кейт. Няма праблем, гэты дзядзька поўны мудак. Давайце здагадаюся, гэты мудацкі дзядзька гэта айчым Хлоі? Паглядзець. Now this is the Chloe I remember. Always smiling and laughing. Гэта Хлоя з моіх успамінаў, якая смяецца і усміхаецца. Цяпер яна зусім іншая.
Лоїк. I'd love to go to Paris too. At Я б this так само rate, I'll be хотіла lucky to get з'їздити to у Париж. Portland. Такими темпами їм пошанцує, коли вони потрапять у Портленд. А я була у Парижі і не раз. Пу-пу-пу. Час повипендрюватися. Joy still works at Two Whales Diner. Best damn burgers in Arcadia. I Так, better Джойс get one працює soon. у їдальні. Два кита. Спис покупок. I haven't seen this place in 5 years. Seems like forever. Я не була тут 5 год, а здається, що вечність. Ну, слухайте, 5 год для підлітка – це завжди як вечність. Yum, that looks tasty. I do miss Joyce's cooking. Chloe, if you're listening, Pete was cruising home off duty and told me he saw you near that garbage dump. Now I've told you to stay away from that place. It's dangerous. And you got no idea what kind of scum are living out there. Stay away. I'm serious. Яку шуфляду? У шуфляди у бацькоўскім пакоі я ўжо злазіла ў абедзве. У мамы Хлоі там гэты самы штосьці тыпу алтара ўспамінаў пра бацьку Хлоя, а у айчыма там ляжыць жэтон ваенны. Так, часопіс мы ўжо глядзелі. Damn, it's the couch. We used to pretend it was a pirate ship. Looks like a shipwreck now. Тая ж самая канапа. I guess they're aging these books. I should be Старыя able to find the кніжкі. tools I need here. Тут яна кажа, трэба знайсці. Chloe's stepdad is head of security at Blackwell. He wants to put surveillance cameras all over the school? А чым Paranoid can you Хлоі get? глава security Блэкфула? Гэта ён хоча паставіць камеры. Так, гэта гэўнюк, я слушна здагадалася. How paranoid can you get? Chloe's stepfather is this asshole from Blackwell? You've gotta be shitting me. One of these guns is missing. I hope Chloe's stepdad isn't packing heat. Адсутнічае адзін пісталет. Вельмі падобны, дарэчы, на той, якім махаў пацан у школе. Yes, score. Інструменты. These are way too big. I need tiny tools for that camera. This must belong to Chloe's stepdad. The tools might be in this cupboard. Shit! Butterfingers! А давайте-ка мы перемотаем. Мы не будем у бруд кидать документы. Wowzer, I'm
map of Blackwell Academy. I wonder why. Should I switch this on? Decisions, decisions. What the? Chloe's stepdad actually installed cameras in the rooms? For reals? This guy has serious trust issues. Do Chloe and Joyce even know about this? То бок ён будзе ведаць, што мы тут шарыліся па ўсёй хаце і зазіралі ва ўсе шуфлядкі. Так, што трэба націснуць? Во. Я не ведаю, што з гэтага спрацавала. Бо я націснула ўсё. No password. Like it would help me find tools anyway. Няма пароля. Nothing. This is so lame. Так я, здаецца, ўжо ўсё аглядзела. Ooh, precision screwdrivers. Except I can't reach them. That was very smart, dumbass. No can reach. Yes, you have mad skills, Max. Так, мы дасталі маленькія інструменты. I've got the tools. I should go back upstairs before Chloe freaks. Трэба вярнуцца да Хлоі. Вось, магчыма, цяпер мы зможам паглядзець яшчэ на фоткі. Aww. Joyce has a little shrine to William. Не, тут одна фотка. Her new husband may not be such a douche. Ці Тодзі пісаў пра нешта іншае, ці ён памыляўся. Не, адно з двух. Ладно. Раз ніхто нічога не піша, пойдзем. You found the tools. Sweet. You can sit at my desk and fix your camera. So,
can't fix this thing. Are these your new photos? Yeah, I just took them today. Let me see. Wait, I've seen this before. No way. When did you take this? You took this photo, you brat? In the bathroom today. You set off the alarm. That's why Nathan raged after you. It totally makes sense. You hella saved my life. Now tell me the truth, Max. I was there, hiding in the corner. Damn, you're a ninja. A ninja would have cut Nathan's head off. I just took a butterfly photo. That is so badass. Oh yeah, I almost wet myself when I saw the gun. So, did you recognize me? Not at all. Your hair and clothes are so different. I hope so. I'm sure this is all so weird to you after coming back. Like you said, it's been that kind of day. So you must have overheard our conversation. Just a bit. There is no way you didn't hear every single vowel. Okay, I only heard something about money, drugs, but that's it. Now for the big question. Did you tell anybody? Absolutely. Nathan Prescott had a fucking gun on you. Gutless prick. That was scary. Who did you tell? The principal. But he didn't seem to believe me. The principal? Are you still 12? That drunk jackass only cares about cash for Blackwell Academy. Don't trust him. I didn't mention you at all. Swear. Thank God. I'll tell you more someday. And I seriously owe you, Max. I know it was your birthday last month. This was my real father's camera. I want you to have it. That's so cool you remembered my birthday. But I can't take this. Of course you can. My dad would be pissed if I never used it, and now I know it'll be used awesomely. And I'll snag this picture as a symbol of our reunion. Cool? Yes, of course it's cool. Thank you. This camera is so sweet. Now that we got that mushy shit out of the way, I feel like stage diving. Let's thrash this place. You're crazy. Yep, I'm fucking insane in the brain. Let's dance! Shake that bony white ass. Or take my picture with your new camera. This day couldn't get any stranger. Я хочу її сфоткати. Ти робиш фото ці як? This song fucking rules. Can't dance, hippie? Come on. Rock out, girl. Yes! Break it down, Max. Yo, turn it off! Turn it off! How many times have I told you to stop blasting that punk shit? Dude, the music's not even on! Asshole. I'm coming up. We need to talk. Oh, no fucking way. You need to hide now. My stepdad will kill me if he finds you here. Chloe, what's going on? Open this door, please. Chill, I'm changing. Is that okay? Max, find a place to hide now. Chloe, I'm what are coming. you doing? Chloe, you're stalling. I'm changing. Give me a minute. Don't get smart. Just let me in. Now. Please. 1 second. Chloe, I'm what are coming. you doing? Chloe, you're stalling. I'm changing. Give me a minute. Don't get I'm not a smart. kid anymore. I can't hide under the bed. Where else? Please. 1 second. My bra is stuck. I'm not screwing around, soldier. Chloe, open this door. I'm giving you exactly 3 seconds to open the door. 1, 2, 3. Shit. What's going on in here? Jesus, I'm just trying on clothes. You're so friggin' paranoid. Yeah, combat will do that to you.
One of my guns is missing. Did you take it? Oh god, I didn't take your stupid gun. You do know I believe in gun control? Wait, is that grass? You been token up again in here? Oh yeah, guns, weed. You were tripping balls. I'm sick of your disrespect. Tell me the truth. That's an order. Whose is it? Stop treating me and my mom like we're your family platoon! Hey, leave Joyce out of this. I wish you'd leave Joyce! Like now! Chloe, I'm sorry. I care about your mother, and you just keep pushing me. Don't touch me again, asshole. That's the last time! Or I'll bring the cops in here so fast! You're not that dumb. I'd be smart to have you busted. Chloe, someday you'll grow up. Hey, you okay? Welcome to the real step douches of Arcadia Bay. I'm sorry. For what? He would have been a bigger dick if he caught you in here. That's hard to believe. Anyway, let's sneak out the window. There is one cool place we can go to in this hick hole. David was such a mean bastard to Chloe. Давайте What if I поглядим, had что stepped up будет, to когда мы help? заступимся за ее. Chloe, I'm what are coming! you doing? Chloe, you're stalling. I'm changing! Give me a minute! Don't get smart. Just let Ну ён, me конечно, такі гандон. Ты аднойчы, кажа, пасталееш, ашалець, а ты абасрацца, які сталы дзяцей лупіць па твары. Ды ўвогуле біць дзяцей. open this door. Shit. What's going on in here? Jesus, Мудзіла. I'm just trying on clothes. You're so friggin' paranoid. Yeah, combat will do that to you. One of my guns is missing. Did you take it? Oh god, I didn't take your stupid gun. You do know I believe in gun control? Wait, is that grass? You been token up again in here? Oh yeah, guns, weed. You were tripping balls. I'm sick of your disrespect. Tell me the truth. That's an order. Whose is it? I'm sorry. That was my joint. Well, well. I don't like strangers in my home, especially dopers. So you're bringing drugs into my home. How about if I call the police? That'd screw up your spotless Blackwell record. You do seem to get around, Max. I'm sick of you losers dragging Chloe down. Missy, you sure do like to pop up and start trouble. Like this afternoon. You don't have anything smart to say now, do Get you? the hell away from Huh? her, man. Stop harassing my friends. You don't have any friends. Like you know. You're not even a real cop. You're a fucking security guard. I was a soldier, Chloe. And Max, if I see you here again, you'll learn all about real trouble. Because you're such a badass, Max, let me show you my new toy. I'm Price. Chloe Price. Bang! Jesus, put that thing down. Chillax, sister. It's not even loaded. Yet. I thought you believed in gun control. Yes, I believe I should control the gun. It's the men who need to be checked. You trust Nathan or David? Thanks for taking the heat. We totally smacked his punk ass down, Max. He's no match for you and me now. That was an epic win. Anyway, let's sneak out the window. There is one cool place we can hang in this hick hole. Not go well for me. If I want to keep my Blackwell scholarship, I shouldn't lie for anybody, even Chloe. I have to think about my own future. Складанае пытанне. Хлоі атрымаць назад Хлоін давер коштам вялікіх праблемаў, таму што цяпер ахоўнік думае, што ён мае доказы таго, што у яе была трава, або не атрымаць праблемаў з травой і ахоўнікам,
але Хлоя атрымае па твары. Божа, гэта знато складаны выбар. Вось гэта выбар, так выбар. Тэарэма Эскабара. Так, я выбіраю тэхнічна паміж гаўном і гаўном. У рэальным жыцці, калі б мая сяброўка сказала схавайся, бо калі ён цябе тут пабачыць, ён з'едзе з катушак, я б сядзела ціхонечка, што б не адбывалася, таму што я баялася б, што ёй нашкодзяць яшчэ больш, калі мяне пабачыць. Але тут у нас была магчымасць праглядзець абодва варыянты, і цяпер я ведаю, што ёй не нашкодзяць наадварот. Але нашкодзяць мне. По-іншаму. Складана. Што вы думаеце, што лепш зрабіць? Рабі, як сама бы зрабіла. Но калі б я была Макс, або калі б я была сабой, таму што гэта розныя рэчы. Ну, тым сэнсе, што калі б у мяне былі сілы, як у Макс, і я магла б праглядзець, што ён яе не паб'е, калі я заступлюся, то я б заступілася, напэўна. Але калі б у мяне не было такой моцы, то я б не ведала, што ён яе не паб'е. З іншага боку, у нас жа тут моцы гэтая ёсць, значыць, мы ведаем, што ён яе не паб'е, значыць, пакідаем вось гэты варыянт, дзе яна заступілася за гэтую самую, за сябровачку. Я звычайна выходзіла з шафы. Окей, давайте так і пакінем. Відавочна будуць наступствы, але окей. Isn't this awesome sauce? Totally reminds me of when we were kids. Come on, Slowpoke! Hold on. I haven't been here in forever. So why do I feel like I was just here? Whoa. This is the exact same path I was on during my nightmare today. Ну так, гэта та самая сцежка з кашмара. Толькі цяпер нас не стрымлівае шторм, гэты навальніца, таму... Birds are so lucky, they can always escape. Пушкам шанцуе, яны могуць зляцець. Мапа, паглядзець. Wowzer, Chloe drew that to mark our tree fort, so we'd always be able to find each other in case of emergency. This would be a nice photo of Chloe, framed by the sun. Было б прыгожае фота. Давайте мы зробім фота, а потым паразмаўляем. Не, нельга? Ну ладно. Sure you don't want to be alone? Have a seat, Pete. You're in a good mood. Seeing my step dork get played makes me happy. I'm not as brave as you. And David is indeed a step douche. I'm sorry you had to experience it firsthand. You have to live with him.
Has he always been this way? Ever since my desperate mom dragged his ass to our home, I never trusted David. He freaked out on poor Kate Marsh today. I know her. She's cool. Only that prick would bully her. He has some kind of weird agenda. He has a lot of secret files. Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence. Did you take a peek? You know, I wanted to, but I realized I have enough mystery in my life. I'd like to find out. I bet he's got some serious porn in there. Ugh. Good thing you didn't look. He's a total surveillance fetish. Where are there spy cams in the house? I knew you didn't know. Chloe, your house is under surveillance. What are you talking about? There are cameras all over the house. I saw it on a monitor in the garage. I knew it! He's so hella fucking paranoid. I'll keep this a secret for now. Sometimes ignorance is bliss. No wonder I'm so miserable. Everybody in this town knows everybody's secrets. What's Nathan's secret? He's an elite asshole who sells bad shit cut with laxative. And he dosed me with some drug in his room. What? I met him in some shithole bar that didn't card me. He was too rich for the place and too wasted, and he kept flashing bills. Just tell me what happened, Chloe. Now. I was an idiot. I thought he was so blazed it would be an easy score. You needed money that bad? Actually, yes. I owe big time. And I thought I'd have enough for me and Rachel if she showed up. How much do you owe? $3 grand plus interest. And before I could get a chunk of that from Nathan, he dosed my drink with some shit. God, Chloe. I can't believe this. I mean, I do. Then what? I know I passed out on the floor. I woke up and that perv was smiling, crawling towards me with a camera. Go on. Everything was a blur. I tried to kick him in the balls and broke a lamp. Nathan freaked, so I managed to bum rush the door and get the hell out. Max, it was insane. I am so furious, I can't even speak. What did you do then? I figured I would make him pay me to keep quiet. So we met in the bathroom. And he brought a gun. That was Nathan's last mistake. He's still dangerous, Chloe. Not just to you. Oh, good thing you notified the principal. I feel safer already. I won't always be there to save you. You were here today, Max. You saved me. I'm still tripping on that. Seeing you after all these years feels like... Destiny. Ну, я згодна з Макс, што сапраўды гэты выблядак, ён сапраўды If this is небяспечны. destiny, I hope we can find Rachel. I miss her, Max. This shit pit has taken away everyone I've ever loved. I'd like to drop a bomb on Arcadia Bay and turn it to fucking glass. Oh no! Not again! Мы зноў вярнуліся ў гэты шторм. Why is this happening to me? Я так разумею, што падчас гэтага шторма яна і атрымала сваю супермоц. Why am I here again? Is Chloe still up there? I have to find out. I've never seen a storm like this in Oregon. Я ўвогуле нічога не бачыла ў Арэгоне.
Падчас перамотвання можна рухацца, каб хутка перамясціцца ў патрэбнае месца. Leading me. This feels like the end of the world. Oh my lord! The tornado is back! I better rewind right now. Газета. October 11th? 11 кастрычніка ў гэтую пятніцу That's only 4 days засталося away. 4 дні. Oh, Не. the tornado is headed straight for the town. Надо ідзе наўпрост на горад. Chloe, you're here. I'm back. Oh my lord, this is real. It's real. Oh man, this sucks. Max, what's going on? You totally blacked out. I didn't black out. I had another vision. The town is going to get wiped out by a tornado. Oregon gets about 5 tornadoes every 20 years. You just zoned. No, I saw it. I could actually feel the electricity in the air. Come on, take a breath, okay? Chloe, I'm not crazy. But there's something else I have to tell you. Something hardcore. Talk to me, Max. I had this same vision earlier in class. When I came out of it, I discovered I could reverse time. Like I said, I'm not crazy. But high, right? Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom? By reversing time? Yeah, sure. I saw you get shot, Chloe. Saw you actually die. I was able to go back and hit the fire alarm. Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game. People don't have those powers, Max. I don't know what I have, but I have it. And I'm scared shitless. You need to get high. It's been a hell insane fucking day. What the hell is this? Snowflakes? It's like 80 degrees. How? Climate change. Or a storm is coming. Max, start from the beginning. Tell me everything. То бок трэба было, каб улетку снег пайшоў, каб яна паверыла ёй. Ну, ў прынцыпе, заявленне-то такое. Гэта відэагейм. Ну так, літаральна. Можна Ctrl заціснуць, каб хутчэй пракручваць час. Так, я ведаю, яно пракручвае тады роўненька да кропкі інтарэсу, але часам нам трэба пракруціць больш, чым да кропкі інтарэсу, і тады я карыстаюся правай. Хаця насамрэч я заўважыла, што ў хуткасці розніца не такая ўжо вялікая. Што так матай, што так, яно ўсё адно даволі павольна гэта робіць.
І што мне здаецца, што Рэйчел патрапіла ў абсалютна небяспечную нейкую перадзелку. Так, і мы закончылі першы эпізод. Нічога сабе. Так, вы паведамілі пра Нейтана, большая часть паведамляе. Вы падбадзёрылі Вікторыю. Большая частка таксама гэта робіць. Вы ўмяшаліся, каб дапамагчы Кейт. 86%, нішто сабе. Так, вы ўзялі віну Хлоі на сябе, вы абвінавацілі Хлою, вы засталіся ў шафе, вы выйшлі, каб умяшацца. А чаму цэлых 4 варыянта? Окей, я не зразумела, як можна было 4 варыянта там дасягнуць, я бачыла толькі 2, але мы выйшлі, каб умяшацца, окей. А, гэта, напэўна, першыя 2, гэта калі ўвогуле не схавацца ў шафу. Працяг. Ну, я ж выбрала прачнуцца, прачынайся давай. Чый гэта пакой? Эпізод 2, па-за часам. Гэта пакой Макс? І смешная піжамка з куранятамі. I am so wrecked after staying up all night. I could use my rewind to catch a few more Z's, but maybe I better save my strength. Можна пераматаць час і яшчэ падрамаць, а можна не. Але насамрэч мне яшчэ не далі кіраванне, так што я не выбіраю пераматаць ці не пераматаць, яна проста далей чыліць.
Мне трэба нешта зрабіць, каб нешта пачалося. Я вось ніколі не разумею гэтай гульні, калі яна пачынае круціць па коле нешта, што трэба націскаць, куды, што трэба рабіць. А во, прабел, божа. Хоць бы дзе напісалі, што ли, што націсніце прабел, каб пачаць гульню. Не, нічога. No amount of rewind will keep me clean. I still need a shower. Трэба, кажа, у душ. Mrs. Hoyta is still out sick. I heard somebody say she has severe depression. Poor thing. Час ісці, спадарыня. Так. Давай з'ядзім файны сняданак у 2 кітах. Я частую. Па руках, як добра мець слух. Час ісці, спадарыня. Сняданак ужо вось-вось. Шалёная Макс, ты тут? Я ж гаварыла, для цябе заўсёды. Ніякіх смайлаў. Сумны смайл. Сустрэнь мяне ў сталоўцы праз 40 хвілін. Я буду там. Не пазніся, або я буду ведаць, што час не на тваім баку. Толькі не абкурысь, як у маім пакоі. Ужо іду. Ты зло ў плоці. 40 хвілін. Не то. Even with all this crazy shit going on, it is so cool having Chloe back in my life again. Like no time has passed. Good morning, clothes. I hope you slept well. Now, shall it be my Gucci shirt with the Vuitton jacket? Плакат. Would Man Ray call them selfie portraits? Meanwhile, my guitar gently sleeps. Гэта адсылачка да бітлоўскай песні. Meanwhile, my guitar gently sleeps, яна кажа, а у бітлоўскай песні while my guitar gently weeps было. Now I have to wonder if any of these films are based on a true story. Так, я мяркую, што недзе тут можна пачытаць ейны дзённічак. I'll miss going to the games with my dad. Go Thunderbirds. Good morning, Lisa. Your leaves are lovely today. I may not have a green thumb, but I have a green finger. Мне, канешне, не садоўніца, але расліны я люблю. Давайце палеем расліну. Drink up. It's got electrolytes. This picture will capture this crazy historic moment in my life. No smiling. Take your power seriously. I Цидулки. can't keep my eyes open, but I know there's a scientific answer. Цидулки ўсе пра гэты самы. Пра яе новую абілку, пра яе новую магчымасць. I could rewind for days and read all of these books. Will I really find any insight into my power? That's the only tourist picture I let them take of me at the Space Needle. That was a good hockey game and a great fight. Man, Kristen and Fernando were so drunk hanging on the Fremont Troll. Cartier-Bresson, Doisneau, Hamilton, the greatest. Так, фотографії. The Max Caulfield Photo Memorial Wall. О, дзённік. Окей. Пагналі. Тут насамрэч да халеры адсылак на масавую культуру і фотамастацтва. Проста смаката.
Ну, у фотамастацтве я поўны прафан, таму гэтыя адсылкі я не считаю хутчэй за ўсё, але ну адсылка на Beatles, камон. Я як быдлая бітламанка не магла гэта прапусціць. Итак, 10 ліпеня 2013 года мяне прынялі ў акадэмію Блэквелл. Калі б словы умелі танцаваць, яны б зладзілі рэйв, хоць я ніколі і не была на рэйвах. Але якая розніца, калі мяне прынялі ў акадэмію Блэквелл? Не падумала б, што буду да таго схваляваная вяртаннем у родны горад. Але калі я пабачыла адказ прыёмнай камісіі, маё сэрца шалёна забілася. Я думала, там будзе нешта накшталт «Прабачце, дзякуем за спробу». Мне спатрэбілася некалькі секунд, каб пацешыцца апошнім момантам шчаслівага няведання. І калі я пабачыла першае слова «віншуем», я, здаецца, закрычала. Мама плакала, тата смяяўся. Яны такія дзіўныя, але бацькі шчаслівыя, і гэта значыць, што яны дадуць больш грошай на кішэнныя расходы, паколькі навучанне ў Блэквелле бясплатнае. Выходзіць, я змагу купіць новую адзежу і калі пашанцуе, выпрасіць ноутбук. О, я не магу перастаць думаць пра тое, што мяне прынялі ў акадэмію Блэквелл. Ну, далей. Во. Так. 18 жніўня 2013 года. Усё, я пакідаю Сіэтл, вяртаюся ў Аркадыю Бэй. Звычайна людзі выбіраюць каледж бліжэй дадому. Вось і я не стала выключэннем, хоць і не была там 5 гадоў. З усіх школ мастацтва я выбрала менавіта тую, што знаходзіцца ў горадзе, з якога я была радая з'ехаць. Магчыма, увесь гэты час я сама хацела пераканацца, што мы з Хлояй усё яшчэ сяброўкі. Але я праўда хацела, каб Хлоя магла пераехаць з намі ў Сіэтл. Гэты горад нібыта створаны для яе. Калі мы гулялі ў піратак у сваіх пакоях і лесе, нам здавалася, што Сіэтл гэта той самы казачны востраў, прыгод і скарбаў, які мы шукалі, толькі з кавярнямі. Але жыццё ў Сіэтле не аказалася казкай, якраз наадварот. І цяпер акадэмія Блэквелл прыцягвае мяне больш за ўсё. Вучыцца фатаграфію самога Марка Джэферсона. Няма слоў, адны сэрцайкі ды кветачкі. Плюс там будзе шмат студэнтаў з розных месцаў, не як у маёй старой школе. Я ніколі асабліва не сябравала з маімі аднакласнікамі або хлопцамі. Пашанцавала, што я ўвогуле знайшла там сяброў. Але прыйшоў час адпраўляцца. Можа, Аркадыя Бэй і стане тым казачным востравам прыгод і скарбаў, які я так шукаю. 25 жніўня 2013. З глузду з'ехаць. Я не ўяўляла, колькі ў мяне ўсялякага хламу, пакуль я не пачала гэты хлам збіраць. Мама з татам неяк занадта моцна радаваліся таму, што я вызваляю пакой. Нягледзячы на тое, што мама плакала, калі складала мае кашулі. Праз гэта мне захацелася разрыдацца як дзіцё і ніколі не ўязджаць з Сіэтла. Так што замест таго, каб збірацца, мне захацелася спаліць усю сваю адзежу і адправіцца ў секонд-хенд, набіраць сабе новы гардэроб на першы год вучобы. Аднак не тое, каб у мяне ёсць стары гардэроб. Ніхто там не пазнае мяне, акрамя Хлоі. Ды і хто ведае, наколькі цяпер мы розныя. Таму я магу сябе змяніць. Напрыклад, зрабіць стрыжку з тату і пірсінгам, замуціць смелым мастаком з Парыжа ці Рыма. Я магу рабіць усё, калі ніхто не даведаецца. І ў маіх фатаграфій будзе столькі суперкрутых шансаў трапіць на выстаўкі. Гэтыя думкі пужаюць, але натхняюць мяне. І больш не хочацца плакаць, а рукі пачынае калоць. Пачуццё, нібыта перада мной адкрываецца цэлы сусвет. Не магу дачакацца пераезду. Проста хачу, каб у Блэквелле ўсё было інакш. 2 верасня 2013 года. 12 гадзіна ночы. 12:07. Першы запіс перад першым днём у Блэквелле. Ноч. Дагэтуль у мяне не было сіл ні пісаць, ні фатаграфаваць. Увесь мой хлам у каробках, што раскіданы па пакою. Ён маленькі, але ён мой, і я не хачу яго пакідаць. Хутчэй бы пачаць яго ўпрыгожваць. Завешу ўсю сцэну фатаграфіямі. Я ўжо пазнаёмілася з некаторымі суседкамі. Я дрэнна запамінаю імёны, але гэта не важна. Мяркую, я ўжо вызначыла, хто мне падабаецца, а хто не. Чорт, як цяжка прывыкаць да новага месца пасля таго, як я нарэшце знайшла новых сяброў ва Сіэтле. Але цяпер я тут, і гэта пачатак майго новага жыцця. Дабранач. 3 верасня 2013. Блэквелл, адстой!
Я забараніла сабе вось так адразу ныць, але чорт, раніца была нібы пасля каляд. А так хвалявалася перад сваім афіцыйна першым днём свайго новага жыцця, што мне амаль нічога не снілася. Як ідыётка я не магла выбраць, што надзець, так што ўзяла тое, што ляжала на падлозе. У мяне дрэнна з памяцю на твары ды імёны, але всякіх Кейт, Брук, Тейлор, Алісу я змагла вывучыць. І як жа я забыла пра Вікторыю Чейз, багатая, стылёвая, прывілеяваная. Толькі яна паглядзела на мою мятую адзежу, я імгненна адчула яе асуджэнне. Нібы мы прыехалі пакараць подыум. Можа, я занадта ўражлівая, але мне здаецца, што Вікторыя хоча, каб жыццё ў акадэміі было падобнае да яе ўласнага рэаліці-шоу. Фу! Моя сацыяльная нязручнасць вылазіць мне бокам. Ужо былі думкі, што лягчэй вярнуцца. Хто-небудзь, выклічце хуткую. Але, каб не быць зусім ужо плаксай, скажу, што раніцай у мяне быў цудоўны шпацыр па кампусу. Навокал зелень, яшчэ і прыгожыя будынкі. Усё так і просіцца на фота. Кажучы пра фота, сёння быў урок містера Джэферсона. Адзіная прыемная рэч за дзень. Уф. Ёсць яшчэ шмат чаго расказаць, але пра ваш дзённік я проста змардаваная. 4 верасня. Мяне ўжо загрузілі хатнім. Адстой. Дайце нам тугадумам хаця б дзень на кліматызацыю. Але каб давесці, што я не поўная няўдачніца, я на ўроку хіміі завяла сябра. Яго завуць Уоррен Грэхам. Ён сапраўдны гік, плюс змрочны і дасціпны. Ён робіць такі выгляд, нібы ён ведае ўсё і пра ўсіх, але, здаецца, не на пустым месцы. Мы гаварылі пра фатографаў, і ён назваў некаторых, пра якіх я нават не чула. Мы абмяняліся нумарамі. Ён будзе добрым партнёрам па вучобе, а можа і сябрам. Трэба з чагосьці пачынаць. Мне здавалася, што ў 18 мне больш не давядзецца сутыкацца з падлеткавымі драмамі. Здавалася. Прынамсі, я вывучыла біяграфіі некаторых фатографаў для хатняга. Містер Джэферсон задаў нам тонну чытання, але гэта менавіта тое, што я хачу вывучаць. Джэферсон суперкласны. Ён не намагаецца здавацца надта разумным, проста кажа, што думае і хоча нас ад таго ж. Божа, я хачу выйсці за яго. Жарт. Яго ўрокі акупляюць мой пераезд. 15 верасня. Хатняя забівае мяне. Упэўненыя, настаўнікі задаюць усё больш і больш, каб перасталі адчувацца асаблівымі. Але Вікторыя і яе паслугачкі трымаюць сябе так, нібы яны ў Блэквеле пачэсныя госці. Ды і хлопцы тут такія ж. Нейтан Прэскат, мужчынская версія. Толькі ў яго больш грошай і больш пантоў, калі гэта ўвогуле магчыма. Іх сям'я найстарэйшая ў Аркадыі Бэй. Я чула пра іх яшчэ калі была маленькай. Прэскаты ахвяруюць Блэквелу купу бабла, таму Нейтан лічыць сабе ўласнікам усёй школы. Учора ён закінуў ногі на стол і пачаў перапісвацца, а настаўнік нічога яму не сказаў. Мяне б за такое ад урокаў адхілілі. Але яны з Вікторыяй частка гэтага дурнога элітнага клуба «Віхар», які ладзяць папулярныя вечарынкі. Добра быць каралём і каралевай. Але на ўсіх бочку каціць не буду. Мне падабаецца Кейт Марш. Яна жыве насупраць, у нас ёсць супольныя заняткі. Яна такая добрая, мілая і добразычлівая. Гэта робіць яе нашмат прывабней за дзяўчат накшталт Вікторыі, якія лічаць, што прыгожасць гэта толькі твар і цела. Бач, ты ўжо пачала скандаліць. Даволі. 23 верасня. Сёння ідэальна чыстае неба, і ў мяне атрымалася зрабіць некалькі ўдачных здымкаў на тэрыторыі кампуса. Абажаю фатаграфаваць пасля доўгага перапынку. Дарэчы, пра фота. Містер Джэферсон расказаў нам пра конкурс «Героі дня», удзельнікамі якога ён хацеў бы бачыць усіх. Пераможца атрымае паездку ў Сан-Францыска і папулярнасць. Ён хоча ўсяго толькі па адным фота ад кожнага студэнта. Вось па гэта я і прыехала ў Блэквелл. Але, вядома, цяпер страшэнна баюся прыняць удзел. Аднак дэдлайн у кастрычніку, так што ў мяне яшчэ ёсць некалькі тыдняў на нервы і пракрастынацыю. 30 верасня. Не ведаю, ці люблю я гэтае месца, ці ненавіджу. Мне трэба вучыць, дакладныя навукі. Быццам яны мне патрэбныя. Добра, што Уоррен побач. Шкада, што я не магу кланаваць яго і адпраўляць на ўрокі замест сябе. Міс Грант цікавей за свой прадмет. Яна можа растлумачыць фізіку нават дурню. Мне падабаюцца расказы пра тое, як навука ўплывае на грамадства і наадварот. Прыкметна, што міс Грант любіць свой прадмет. Я намагаюся рабіць усё добра, але задаваць пытанні куды складаней, чым адседжвацца за задняй партай, як сёй той. Супакоівае, што я не адзіны ізгой у класе. І зноў ухіляешся ад хатняга. 1 кастрычніка. Кастрычнік.
Мой улюбёны месяц, найлепшае надвор'е ў годзе. Люблю глядзець, як лісце мяняе колер і ператвараецца ў маленькія агеньчыкі. Але зараз усё яшчэ чартоўскі спякотна, дзякуй глобальнаму пацяпленню. Таму я не магу атрымаць асалоду ад паліто, світера ці фільмаў жахаў. Ну нічога, скора. Кейт пазычыла мне кастрычніцкую краіну Рэя Брэдберы. Я амаль незнаёмая з гэтым аўтарам. Калі Уоррен даведаўся пра гэта, ён ледзь не выкінуў мяне з пачэснага клуба гікаў, не даўшы забраць дыск каралеўскай бітвы. Але ён дужа дакладна перадае атмасферу восені ў маленькім горадзе. Скора Гэллоуін. Апошні раз, калі я адзявалася ў касцюм, побач яшчэ была Хлоя. Дзесьці ў старым альбоме нават захавалася фатаграфія. Трэба знайсці нармальную вечарынку з нагоды Хэллоуіна, каб нарэшце ўліцца ў калектыў. Ну, альбо зазірнуць у басейн на мокрую вечарыну віхру. Ці правільна, вечарыну тых, хто абмачыўся? Якая ты забаўная, Макс. Прынамсі, я намагаюся выбрацца са свайго кокана. Нельга ж чакаць, што некалькі тыдняў у Блэкхоле поўнасцю зменіць маё жыццё. Як любяць казаць мае бацькі, у цябе яшчэ шмат часу. 7 кастрычніка. Гэта будзе найдзіўнейшы запіс, што я калі-небудзь рабіла. Настолькі дзіўны, што я нават не ведаю, з чаго пачаць. Мабыць, самага яркага сну ў маім жыцці. Я згубілася падчас шторму каля маяка, пакуль не падышла да краю ўцёса. Потым я пабачыла велізарны тарнада, які насоўваўся на Аркадыю Бэй. Гэта было так рэальна, што я адчувала, як дождж б'е мяне па твары. Я была напалоханая да чорцікаў. Далей у маяк урэзалася лодка, і я адчула, як вось-вось памру. Але я прачнулася ў класе містера Джэферсона, хаця я нават не засынала. Я ледзь не ўпала з крэсла. Джэферсон задаў мне пытанне, але я аблажалася. Зразумела, Вікторыя скарысталася гэтым момантам і толькі пагоршыла маё становішча. Яна жудасны чалавек. Мне не хапіла смеласці аддаць фота для конкурсу Герой дня ў адрозненне ад Вікторыі, якая, як заўжды, заляцалася да Джэферсона. Ён вельмі класны і яўна хоча, каб я дасягнула поспеху. Я пачувалася агідна і захацела адасобіцца ў туалеце, каб забыць гэты начны кашмар. Ці дзённы. Уляцеў прыгожы матылёк, і я вырашыла яго сфатаграфаваць. Як толькі я зрабіла здымак, у туалет уварваўся Нейтан Прэскат. Ён быў увесь на нервах, гаварыў сам з сабой. Я схавалася, і тут увайшла нейкая нефармалка. Яны пачалі спрачацца за грошы і наркотыкі, а потым Нейтан дастаў самы сапраўдны пісталет і застрэліў яе. І тут здарылася нешта дзіўнае. Калі Нейтан дастаў пісталет, я чамусьці выскачыла з вугла, нібыта магла спыніць кулю. Потым я адчула, як у свеце штосьці змянілася, галава забалела. Мне ўдалося павярнуць час назад, і я зноў апынулася ў класе містера Джэферсона. Я падумала, што я пад наркотыкамі, але потым супакоілася. Усе падзеі ў класе паўтарыліся так, як я бачыла іх раней. Дзень сурка, не інакш. Нейкім чынам я змагла адматаць час назад. Быў толькі адзін спосаб даведацца, ці не звар'яцела я, адправіцца да туалета і паспрабаваць выратаваць тую дзяўчыну ад Нейтана. Я не мела ніякага ўяўлення аб тым, як мне гэта зрабіць, але я ведала, што я не дарую сабе, калі зноў дазволю ёй памерці. У гэты раз я правільна адказала на пытанне Джэферсона і паспяшалася да прыбіральні. Я схавалася, а калі прыйшоў Нейтан, то я проста вачам сваім не паверыла. Ён паводзіў сябе гэтак жа, як у мінулы раз. Потым увайшла дзяўчына. І Нейтан бы зноў застрэліў яе, не ўключае пажарную трывогу. Яна змагла ўцекчы. Перамога. І пасля ўсёй гэтай лухты да мяне дакапаўся Дэвід Мэтсон, які лічыць сябе мясцовым Чакам Норрысам, абаронцам Блэкхола. Нейтан Прэскат ледзь не забіў дзяўчыну ў туалеце, але не, усе праблемы ствараю я. Я вельмі удзячная рэктару Уэлсу за тое, што ён заступіўся за мяне. Потым я рызыкнула і расказала рэктару Уэлсу, што бачыла, як Нейтан размахваў ствалом у туалеце. Але па цалкам зразумелых прычынах я не згадала пра дзяўчыну і маю новую здольнасць. Ён мне не паверыў, я адчула сабе нікчэмныя прасловы пра тое, што найшаноўнейшы, вучань Блэкхола прынёс на заняткі зброю. Расказваць пра тое, што ў альтэрнатыўнай часавай лініі ён забіў дзяўчыну, я не стала. Дык вось, мой школьны дзень пачаўся з апакаліптычнага сну, а скончыўся тым, што я выратавала чужое жыццё і адкрыла ў сабе здольнасць паварочваць час назад. У мяне проста слоў няма. Зараз усё здаецца такім несапраўдным. Мне нікому нельга пра гэта расказваць. Дакладней, аднаго чалавека, з якім я б магла падзяліцца сваімі таямніцамі, я не бачыла ўжо 5 гадоў. Магчыма, Уоррен бы дапамог мне, ён жа разумны. А можа, нават прыдумаў бы гэтаму ўсяму тлумачэнне. Але пакуль я не высветлю, што гэта за здольнасць, не варта пра яе маўчаць. Сканцэнтруюся лепш на уроках.
Уоррен прыслаў мне паведамленне, просіць вярнуць яго флэшку, але ж я не паспела ацаніць усе клёвыя серыялы і фільмы на ёй. Я глянула некалькі серый доктара Хто і сакрэтных матэрыялаў, запоем глядзела стальнога алхіміка, а потым хутчэй кіска забі, фільм пра чмурэнных амазонак. Тэцо, кіберпанк прыгода з крутымі спецэфектамі, дыскота Пілігрыма, ужо ў каторы раз. Дарэчы, на тэрыторыі кампуса я бачыла кучу аб'яў пра Рэйчэл Эмбер, зніклую вучаніцу з Блэквула. Сумна бачыць усмешку на ейным твары і думаць пра жудасныя рэчы, якія маглі з ёй здарыцца. Калі б я магла адматаць час на 6 месяцаў назад, то абавязкова зрабіла б гэта. Мне патрэбна было вярнуць флэшку Уоррену, але Вікторыя са сваімі мегерамі перагарадзіла мне шлях у інтэрнат і нават сфатаграфавала. Звычайна такое адбываецца ў моладзевых камедыях. Ажно не верыцца. Яна сказала мне селфануцца адсюль, дасціпна. Я не разумею, чаму яна так сябе паводзіць. У яе ёсць усё, пра што можна марыць. Яна прымусіла мяне выкарыстоўваць перамотванне, пакуль я нарэшце не знайшла спосаб прыбраць яе з дарогі. Я не хачу карыстацца маёй здольнасцю для нязначнай лухты, асабліва, калі гэты дар падарыў мне сусвет. Але я так хаця б змагла абрабаваць яго. Мне нават крыху сорамна. Калі Вікторыя сядзела на ступенцы, уся перамазаная ў фарбе, яна была падобная не на галоўную сцерву нашай школы, а на самотную, збітую з панталыку дзяўчыну. Прама як я. Можа, з ёй яшчэ не ўсё страчана. Чарговая драма. Джульета замкнула Дану ў пакоі. Яна вырашыла, што тая займалася віртам з Закары. Недарэчнасць нейкая. І няхай я ўжо моцна стамілася, прыйдзецца ўмяшацца, калі я хачу забраць у яе флэшку Уоррена. Джульета даведалася пра гэта ад Вікторыі. Цяпер няма сумневаў, хто тут галоўны вінаваты. Я пракралася ў пакой Вікторыі і на яе ноутбуку знайшла перапіску, якая даводзіць, што яна ўсё прыдумала дзеля забаўкі. Мне давялося парыцца ў рэчах Вікторыі, ды цяпер адчуваю сябе злачынкай. Калі Джульета атрымала доказы віны Вікторыі, я змагла забраць флэшку. Дана выглядала засмучанай, таму я паспрабавала высветліць, што здарылася. Я знайшла тэст на цяжарнасць і назначэнне лекара разам з запіскай Логана. Дана вызнала цяжарнасць, і я зразумела, што ва ўсіх маіх сяброў ёсць такія ж сур'ёзныя праблемы, як і ў мяне. Я пачынаю звыкаць да сваёй здольнасці перамотваць час. Ёсць прычына, праз якую я атрымала яе, і будзе лепей, калі я навучуся карыстацца ёй правільна. І пачала я з таго, што выратавала Алісу ад мяча, які ляцеў у яе. Прызнаю, гэта надзвычайнае пачуццё дапамагчы Алісе з чымсьці настолькі простым. Я пабачыла, як Дэвід Мэтсон крычаў на Кейт Марш. Было дрэнна чутна, але, здаецца, ён у нечым яе абвінавачваў. Кідацца абвінавачваннямі – гэта ўсё, што ён можа. Я так раззлавалася, што змяшалася ў сварку. Зрэшты, ён ахоўнік, а не турэмшчык. Ён павеў сябе як засранец, аднак інакш не бывае. Але я радая, што умяшалася, ды і Кейт удзячная мне за падтрымку. І я зрабіла ўсё гэта без сваёй суперсілы. Гэты дзень становіцца ўсё больш дзіўным з кожнай хвілінай. Не верыцца, што я гэта пішу. Здавалася, простае заданне аднесці ў Уоррену флэшку. Але нават тут я змагла уліпнуць у непрыемнасці. Але ўсё склалася адначасова і добра, і дрэнна. Правілы інь і янь, напэўна. Я сустрэлася з Уорренам, каб ацаніць яго рэтратачку, калі да мяне прычапіўся Нейтан Прэскат. Ён ледзь не накінуўся на мяне і пачаў каціць бочку. Я памятаю, што ён зрабіў у туалеце, таму нават не ведаю, злавалася я ці баялася. А потым раптам з'явілася тая самая дзяўчына і выявілася маёй найлепшай сяброўкай, Хлоі Прайс. Спачатку мы абедзве вытрэшчваліся адна на адну ў поўным ахуі, але не паспела я апомніцца, як Уоррен адштурхнуў мяне ад Нейтана, а мы з Хлояй ужо ўцякалі на яе пікапе. Ну і ну, я перад ім у даўгу. Я ледзь магла паварушыцца, калі пабачыла Хлою ўпершыню за 5 гадоў, а потым яшчэ і зразумела, што Нейтан амаль забіў яе на маіх вачах. Хлоя выратавала мяне ў самы апошні момант. Мабыць, сядзець у пабітым пікапе сваёй сяброўкі і глядзець на яе як на баўванчыка найдзіўнейшае, што са мной здаралася за сёння. Гледзячы на Хлою, я разумею, што зусім яе не ведаю. Хаця мы так моцна сябравалі. Яна вельмі змянілася. Блакітныя валасы, пірсінг, клёвы абутак, а я выглядаю як няўдачніца. Я спрабавала загаварыць з ёй, але не знайшла патрэбных словаў. Хлоя таксама не спяшалася пачынаць гутарку. Мы так і сядзелі моўчкі, нібы зусім незнаёмыя. Але затое ў мяне з'явіўся час аддыхацца і сабрацца з думкамі.
Я ўбачыла, што мой любімы фотоапарат разбіўся падчас бойкі на стаянцы. Як не дзіўна, на фоне іншых падзей гэта турбуе мяне менш за ўсё. Я ўжо даўно была ў доме Хлоі. Вярнуцца ў яго зараз гэта як вандроўка ў часе. Прыемна ўсведамляць, што нейкія рэчы не мяняюцца. Пах у яе старым доме не змяніўся з дзён нашага дзяцінства. Пакой Хлоі здаваўся адлюстраваннем яе самой, такі ж клёвы і бунтарскі. Хлоя была засмучаная, так што я дала ёй крыху часу астыць і супакоіцца. А сама вырашыла аглянуць пакой у надзеі зразумець, як яна жыла ўвесь гэты час. Я знайшла фатаграфію Хлоі з Рэйчэл. Хлоя не магла прабачыць мне, што за ўсе гэтыя гады я ніводнага разу ёй не патэлефанавала. Зрэшты, яны з Рэйчэл сталі найлепшымі сяброўкамі. Яны збіраліся вырвацца з аркады і адправіцца ў Лос-Анджелес. Здаецца, Рэйчэл шмат значыла для Хлоі, раз яна абклеіла ўвесь горад гэтымі лістоўкамі. Пачуваюся паршыва. Калі б я ведала, праз што Хлоя прайшла пасля майго ад'езду. Так, Макс, ты жудасная сяброўка. Знікненне Рэйчэл не дае Хлою спакою. Яна кажа, што Рэйчэл знікла адразу пасля таго, як пазнаёмілася з нейкім цудоўным хлопцам, які, напэўна, выявіўся маньякам з інтэрнэту. Хлоя папрасіла ненадоўга пакінуць яе адну. Трэба схадзіць у гараж і пашукаць інструменты для рамонту камеры. Крыху пакапаўшыся, я выявіла цэлую купу схаваных камер, усталяваных у калідорах і ў некаторых пакоях. Мне стала неяк не па сабе. Наколькі хворым трэба быць, каб панатыкаць камер унутры ўласнага дома? Цяпер зразумела, чаму Хлоя так ненавідзіць свайго айчыма. Пакуль я порхалася з камерай, Хлоя знайшла фатаграфію матылька і зразумела, што я была ў той момант у туалеце і ўключыла пажарную трывогу. Калі Хлоя ўсвядоміла, што гэта я выратавала ёй жыццё, яе стаўленне да мяне рэзка змянілася. Нягледзячы на тое, што здарылася, яна зноў усміхаецца. Я так радая. Усмешка робіць яе падобнай на тую дзяўчынку, якую калісьці ведала. Хлоя нават падарыла мне стары бацькоўскі інстамацік у гонар адраджэння нашага сяброўства. А потым урабіла музыку і пачала танцаваць як вар'ятка. Яна нават намагалася прымусіць мяне патанчыць з ёй. У яе амаль выйшла. І тут з'явіўся айчым Хлоі. Угадайце, хто гэта быў? Наш школьны ахоўнік Дэвід Мэтсон. Я ледзь паспела схавацца, калі ў пакой вырваўся Дэвід. Яго разлавала гучная музыка. Ён здаваўся яшчэ больш вусцішным, чым у школе. Знік адзін з яго пісталетаў, ён абвінаваціў у крадзяжы Хлою. Далей стала толькі горш. Дэвід пабачыў касячок Хлоі ды наогул зляцеў з катушак. Я не магла заставацца ў баку, бо Хлоя ледзь не загінула раніцай. Я вырашыла ўмешацца і сказала, што касяк мой. Дэвід пачаў пагражаць мне, але Хлоя не разгубілася і напужала яго. Ён хутка адступіў. Хлоя была так узварушана маім учынкам. Вядома, яна сапраўды скрала ствол Дэвіда і пачала размахваць ім, як ідыётка. Зашмат агнявой моцы для адной дзяўчыны за дзень. Альбо нават за жыццё. На шчасце, мы вырашылі адправіцца на пошукі прыгод. Як сапраўдныя сяброўкі. Так мы з Хлояй апынуліся каля маяка, назіраючы захад сонца. Хлоя змякчылася і расказала мне больш пра Дэвіда і яго звышпараною ў школе і дома. Я нават не сумнявалася, што гэта праўда. Але я не хачу даведацца, што за справы былі ў Хлоі з Нейтанам Прэскатам. Я хачу даведацца, што за справы былі ў Хлоі з Нейтанам Прэскатам. Яна сказала, што ён гандлюе наркотыкамі і таму вырашыла шантажыраваць яго ў надзеі, што ён дасць ёй грошай, якімі яна змагла б пагасіць свае даўгі. Нашыя жыцці так змяніліся пасля таго, як мы апошні раз гулялі ў 13 гадоў. Так, стоп! Тое, што напісана ў дзённічку, гэта зусім не тое, што Хлоя распавяла. Хлоя распавяла, што ён падсыпаў ёй нешта ў напой, і калі яна была непрытомная, фоткаў яе. Яна не проста наркатой яго хацела шантажаваць. Ён не проста гандлюе наркотыкамі, ён яшчэ падсыпае нейкую фігню жанчынам, каб яны вырубіліся. І невядома, што ён там з ёй рабіў да таго, як яна прыйшла ў сябе. Ладно, пагналі далей. І самую жудасную частку яна апусціла ў дзённічку. Пра Нейтана Прэската гэтую. Так, у мяне здарыўся яшчэ адзін начны кашмар.
Ці кашмар наяве? Я зноў апынулася каля маяка падчас шторму. Толькі на гэты раз я ішла ўслед за прывіднай ланню, пакуль не дайшла да краю абрыву. Адчуваючы халодныя дотыкі дажджу, я сачыла за тым, як тарнада змятае ўсё на сваім шляху. Маяк развальваўся, і я пачувалася зусім безабароннай, калі бачыла, як тарнада ідзе ў бок горада. Потым Хлоя абудзіла мяне, і я расказала ёй пра ўбачанае. Ну а пасля, каб скончыць дзень на зусім ужо нязвычнай ноце, пачаўся снегапад. Пры такім цяпле. Гэта было жудасна дзіўна, злавесна і цудоўна. Я была ў захапленні, пакуль стаяла пад снегам, побач з маёй найлепшай сяброўкай. І на гэтай пазітыўнай думцы я вырашыла, што заслужыла здаровы начны сон. На гэтым усё. Мы... тут яшчэ нешта ёсць у дзённіку. Тут можна, атрымліваецца, праглядзець нейкія фоткі. Гэта, напэўна, пераглядзець гэтыя відэа будзе. А што тут? Фоткі. Яшчэ 2 персанажа будзе. А тут выбор эпізодаў атрымліваецца ў нас. А гэта месцы. СМС-ки. Так. Окей. Доўга не будзем граць, няма на гэта часу. Нас чакае Хлоя. Так. Плакат мы глядзелі, трым-пым-пым глядзелі. А што тут можна паглядзець? Now I have to wonder if any of these films are based on a true story. Яшчэ нейкія фільмы. Раслінку мы ўжо палілі. Цудоўка кнігі, трым-пым-пым, трым-пым-пым. Заправіць ложак. I am so not a rebel. I always like my bed to be neat and tidy. Я нікчэмная бунтарка. Thanks, Люблю, Mom. калі мой ложак засланы ды акуратны. Дзякуй, мама. А скупленая зараз. Не. Так. О, водопой. Дзякуй за водичку. Пасля дзённіка мне ўвесь час хочацца піць. Так шмат чытала.
Люстерка. Використать. Whoa. Hello, zombie face. This is what happens when you research quantum physics all night. Здається, больш нічога нельга зрабіць. А, шуфляда яшчэ. Uh-oh. I wonder if I'll ever wear a watch again. Гадзіннік з жабкай, боже, такая мілата. Just because some ass pranked a girl's shampoo bottle and her hair fell out, we have to safeguard our toiletries. So, summer camp. Okay, Max, let's hit the showers now. Нейкі ідыёт нешта падсыпаў замест шампуня ёй. Не ёй, а нейкай Not forget I дзяўчыне. need those papers before tonight. Like now. Thanks, Sherry. Yeah, of course, Victoria. I'll get the tests and papers to you this afternoon. I am so on it, consider it done. Вікторыя, як заўсёды, памыкае людзьмі. No Brooke here. Брук тут няма. Ow! Alyssa, can you stand over there? Okay, Max, if that makes you happy. Wow, now that was close. Thank you, Max. Так і што? Я націснула чытаць. Чытаць. Во. Будзьце ў кампусе напагатове. Прытрымлівайцеся мер бяспекі. Заўсёды ведайце сваё месцазнаходжанне. Заўсёды кажыце сябрам, дзе вы і куды ідзеце. Заўсёды неадкладна паведамляйце пра любы інцыдэнт адміністрацыі кампуса. Загрузіце бясплатную праграму Campus Alert па спасылцы www.blackwellacademy.ed. Гэта душавая. Брук і Джульетта разам тусуюцца. Цікава. Hello, Juliet. Hey, Max. Вітаю, Did Джульетта. you check out Kate's hot video yet? Ти вже бачила гаряче відео з Кейт? Why should I? Because it's fucking hilarious. Church girl gone wild. Kate's not like that, and you know it. Really. Check her out and tell me what she's like. Do you believe everything you see? Like Zachary sexting Dana? Touche. Now I feel like an ass. Thanks for finding out the truth yesterday. What about Zachary? Did you let him off the hook? When he acts like a worm, I let him dangle. Glad to see you're back in action. You have a good heart, Max. And I won't watch Kate's video anymore. Or pass it on. That's the spirit. Thanks, Juliet. Sure. Talk to you later. Гэта Джульетта, я гляджу, не асабліва разумная дзяўчына. There's Brooke, looking smarter than everybody. Hey, Brooke. Oh, hi, Max. You look distracted. Everything cool? I was riveted by that weird snow flurry yesterday. I can't tell if you're being serious or not. Since I'm a science noob, I was wondering if you could explain it. I'm serious. Even meteorologists can't explain that snow. I bet Warren can. Did you talk to him yet? I will later. Lucky you. I'm sure he'll track you down, Max. I'll see you around.
Якої стели? Мапи, мапи. А где был покой Кейт? Если не зеркаля моего покоя. Kate is an early bird. She might be up and gone. А, вот здесь Кейт. Kate is not good. I wish David would get off her crack, as Chloe would say. Hey, Kate. How are you doing? I'm here. Thanks again for standing up for me yesterday. I needed that. Anytime. That guy has issues. Doesn't everybody here? By the way, Max, do you still have my copy of The October Country? Oh, yes, of course. It's great so far. I didn't realize Bradbury was such a poet. Can you please bring it back to my room this morning? I just need to take some notes for class. Absolutely. I'll bring it by later. What's up, Kate? School. That's it? That video of you clubbing didn't look like homework. Victoria, that wasn't me. Oh my god, right. Don't be shy. I think it's awesome you set a tongue record on video. You're going to be sorry someday. Oh, boo-hoo. I'm sorry you're a viral slut. I'm sure she had fun. Looks like it. I know Nathan hooked her up. And you know he has the good shit. Preach it, sister. Yuck, I still have goddamn paint all over my face. Good thing my faithful minions took their sweet time bringing me a towel. We ran all the way. Give it a rest, Taylor. Now I know if I'm in an accident, I won't rely on you or Courtney for help. You can hang out with Kate. Or Max. She's a weirdo with that dumb camera. I hate that I'm so quirky crap. Anyway, let's leave the link to Kate's video so everybody gets a chance to see her in action. You are such an evil biatch. I love it. I better get dressed and go give back Kate's book. Even if I can stop one person from watching it, it's worth it. Hello? Water? Sorry. I forgot.
The last time I got a flu shot, I got the flu. Fuck you. Дарма ты так про прышчэпкі, Макс. Дарма. Так, а гэтую фігню мы стерлі. Рэйчел і The Horn напісана. Дайце я здагадаюся, хто гэта напісаў. Той же, хто спасылку пакінуў. Як можна... Катмем Макс селфі. І зноўку, по-любому, гэтая гаўнючка. На пакой Кейт яны нічога нанова не напісалі. Вікторыя гаўнючка. No fucking way. This is not why I came to Blackwell. And I still have to clean all this crap up after I find Kate's book. Oh shit. Nathan's revenge. Even Chloe told me not to go to the principal. Man, this could almost be art if it wasn't so fucking sick and disturbed. Maybe I'll just put on a shirt and jeans. Hey, Einstein had the same exact suit for every day of the week, and he couldn't even rewind time. Of course she just spilled soda on Kate's book. I better fix this fast. Kate needs the book, and I don't want to add to her list of problems. Be gone, foul soft drink. Aha, you sneaky book. You're mine. Боже мой, яна мае моц перакручваць час назад, і яна яго выкарыстоўвае для такой фігні. Гэта насамрэч, гэта так рэалістычна, таму што я сама вось такая вось недарэчная, я заўсёды што-небудзь там развярну, разаб'ю, яшчэ што-небудзь. Калі б у мяне была магчымасць перамотваць час, я па-любому бы назад вось гэта ўсё гаўно бы адматвала, таму я гляджу, і гэта адначасова і смешна, і з другога боку I can relate, girl. Дзіўна, што я не знайшла, дзе можна зрабіць фотку, здаецца, паўсюль па гэтае самае патыркалася. Можа быць, у гэтай главе не трэба фотку рабіць у гэтым кампусе. Я думала, што вось гэта трэба будзе фоткаць, але не, толькі паглядзець. It would be fun to get some peeps together and play a real game instead of drama games. Ну ладно. Схаваны нумар. Трымай рот на замку, іначе я прыйду за табой, я ведаю, дзе ты жывеш. Нейтан, ідзі ў сраку. Oh shit. Now I'm getting anonymous threats? It never ends. This has to Схаваны be from нумар, Nathan. бляха. Нібыта But it не could так be незразумела. Хаця I гэта better можа be быць або doubly хто? Да careful хто гэта around можа here, быць? or I could be in serious danger. If I'm not already.
No need to go there now. А куди тобі зараз треба? А, книжку вернуть, Кейт. Так, докладно. Kate? You in there? Yes, I'm here. Come in, Max. Kate is all alone dealing with this video bullshit. I hope her mother doesn't disown her. Ну-ка. Патэлефануй нам. Кейт, мы з бацькам кагадзе атрымалі досыць трывожны званок ад дырэктара Уэлса. Ён расказаў нам пра цябе і відэа з якосці вечарынкі. Нашы асцярогі наконт твайго ўступання ў Блэквелл спраўдзіліся. Калі ласка, патэлефануй нам пасля сваіх заняткаў, каб мы змаглі дэталёва абмеркаваць гэтае пытанне. Мы спадзяваемся, што ты не зганьбіла сябе ды нашу сям'ю. Мы будзем маліцца за цябе і чакаю, што ты будзеш маліцца за сваё прабачэнне. Твая маці. Ох, бедная дзяўчына, яе згвалцілі, і яшчэ і маці на яе наязджае за гэта цяпер. Капец. Kate used to play the violin every morning. She stopped last week. Maybe Kate has a split personality. Church girl by day, party monster by night. Kate's room is usually immaculate. For her, this must be a pigsty. Kate even makes notes in her Bible. My parents never once took me to church. I had nothing to rebel against. I don't know what to believe now. Захаванне правасуддзя, радасць для праведніка і страх для тых, хто робіць зло. Нотатка. А тут нотатка ад Матвея 11:28. Але тэкст прапаў. Так, ладно, што там напісана? Прыйдзіце да мяне ўсе тыя, хто абцяжараныя і знясіленыя, і я дам вам адпачынак. Угу. Damn, it's the all-American zombie family. Американская зомби-сям'я. It's way too emo in here. Kate isn't that gloomy. Until lately. Kate's art is perfect for a children's book. Everything looks so fun and colorful and positive. Яна такая пазітыўная дзяўчына, добрая. Шкада, што яе цкуюць. That's a lot of tears. She's going to go through boxes. I had no idea that Kate ever hung out with Alyssa and Stella. Фоткать трусика. Ми-ми-ми. That is the cutest bunny ever. I bet Kate is a good mommy. Ouch. She left out Ham Nation.
Мілая Кеті, ані Дух Святы, ані д'ябал не маглі падрыхтаваць мяне да таго, чым ты займалася на гэтым відэазапісе. Падобна да Езавель, ты стала перад Господам у сваёй распусце. Я і ўся царква будзем маліцца, каб ён выратаваў тваю душу ад вечнага пякельнага агню. Цётачка марш. Такая ўся гэтая самая ў віньетках папера і такая язвительная гэтая самая цыдулка, капец. Ай, ёй так цяжка, беднай. Good lord. This must be Kate's H.R. Geiger period. Ну, як я і думала, што Нейтан не толькі фоткае, але і што пагорш робіць, вось, калі ласачка. Накачалі дзяўчыну, згвалцілі. Almost forgot what Kate looks like when she smiles. Рыбкі. Гэтыя рыбкі, гэта сімвал Хрыста. Poor Kate. She doesn't look good. Hey, Kate, I brought your book. Max, why did you step in between David and me yesterday? I hate bullies. David Madsen should know better. I was hoping he would. But it's nice to see that you care about me. Kate, I actually do care. So, what's the story with you and David? Well, he's a total paranoid ass. He thinks I'm part of the Vortex Club. Yeah, right. Did you party with them? I went to a Vortex Club party against my better judgment. Not my scene at all. You know how humiliating this is for me? I know this sucks, Kate, but tell me about the video and maybe I can help. Basically, I went to one Vortex Club party and ended up making out with a bunch of people. And I have no memory of it. It doesn't sound like you. I can't see you partying with Victoria. I didn't. You have to tell me more than that. What happened at the party? Did you drink? I swear to God, I had one sip of red wine, and then I drank water. Not enough to get wasted, is it? I don't get wasted. Ever. I take a sip at church, and I don't end up on a viral video, okay? Did somebody drug you? I remember getting sick and dizzy. Go on. Then Nathan Prescott said he would take me to the hospital. Nathan Prescott? Oh, shit. He was being nice for a change when he offered to help me. He's the opposite of nice. What next? All I recall is driving for a long time. Then I woke up in a room. I thought it was a hospital because it was so white and bright. Go on. I'm listening. Somebody was talking to me in a soft voice. I thought it was a doctor until I heard Nathan and felt a sharp sting in my neck. And... That's all I remember. I don't know what happened. I woke up outside my dorm room the next day. I didn't have any marks or bruises, but I felt gross. So, who took the video of you at the party? I have no idea. Probably Victoria. She was there being her mean self. Jesus, Kate. I'm sorry. This is serious shit. How do I get a viral video taken down? I know it's already spreading. What if my church sees that? I need to know what to do. Kate, we'll figure it out. I'll check back later, okay? Thanks, Max. You can put my book here near my bag. Як я і казала, ён небяспечны, ён абсалютна небяспечны. Гэта капец, канешне. So, Max, can I ask you a question? And please be honest. Absolutely, Kate. Anything. I need to find out if Nathan Prescott helped me
or hurt me after that party. Should I go to the police? If you do that, they won't believe you. You're on video grabbing at all those guys, and they'll use that against you. Bad. But I know I was drugged. That's what you have to prove, not them. I'm just telling you how the cops in school will look at this. The video doesn't exactly back you up. You make me feel so hopeless. No, Kate. I just don't want you to get hurt anymore. That seems impossible at this point. So that's your answer? I think we should wait. There are other things going on that might help you. But not right now. So I can walk down the halls with people calling me a viral slut. Thanks, Max. Але сапраўды, калі яна зараз пойдзе ў паліцыю, паліцыя там Good job, уся Dr. Max. на She didn't ягоным like what I баку had to будзе, say, таму што ён but we need багаценькі more proof гаўнюк. of what happened. Ёй трэба доказы таго, што ён сапраўды яе згвалціў. Гэта, канешне, жудасна, што дзяўчынам яшчэ і трэба думаць пра тое, як даказаць, што цябе згвалцілі. Вітанкі, ауч патэйта. Так, мне трэба знайсці месца, дзе захавацца можна. Макс. Ежа. 2 кіты. Ты тут? Не зламай пальцы аб тэлефон. Ура, сняданак. Ніякіх смайлаў. Ну а як? Можна без доказаў, усе роўныя, усе павінны даказваць. Вось у гэтай сітуацыі павінна шукаць доказы паліцыя, а не гэтая бедная траўмаваная дзяўчына. Але паліцыя не будзе шукаць доказы, таму што у гэтай беднай траўмаванай дзяўчыны няма дахуя грошай, як у гэтага хлопца. Ці гэта справядлівасць, ці гэта роўнасць? Не, ніхуя. О, все, нас записали. Теперь можно будзе прыпыніцца, таму што сёння мне нельга надоўга затрымлівацца. Окей. Працягнем з вами на наступным тыдні. Дзякуй, што былі са мной сёння. Люблю вас моцна-моцна. Бывайце.